Вот тут некое зверье ходило. Мабуть, було 56 улеїв було в мене. Що? А теперь есть улей? Є чоли, але був у больниці, повтикали, повиходили, що треба вже 24 кілограми віддав сахару їм. Ого, что робится, а? Ого, что робится. От, видите, не вгадаєте, що вони роблять. Самогонку гонять? Ну да. Ну, так что тут угадать? Я это ведаю. Добре, як это робиться. А добре? Да чудовно. Паром гонить, добрая самогонка будет. От тут і робота. Це А это самогонный аппарат? самогонний апарат, це Єльцин, український, це український, білоруський. Це Шушкевич, Кравчук і Єльцин. Як вони коло самогонного апарату добралися і горілочку попивають. Три господарі заїхали в Вискули, напились самогонного апарата, напилися самогонки. Я рано думаю, ну, колхозні десь бики ревуть, десь погубили. Я вийшов на двор, а Віктор тут на проміжку недалеко тієї Вискули. Каже, вже союз розкорошили, вже, каже, зробили, вже, що всі власті розогнали. Каже, вже, Єльцин, каже, командир, а я кажу, Горбачов, каже, втопили Горбачова, втопили його, Єльцин, Шушкевич і Лука, Горбачева? Горбачова. У реку? В реку, його зав'язали, кинули в реку. Горбачева? Горбачова, але там був рибак, він бачив, що машина під'їжджає, він сховався, той рибак. Вони того Горбачова у мішок зав'язали і на воду кинули. А він ще не забитий був, а живий, на воді пливав. А то вони поїхали зразу, а він забіг, витягнув, він має Горбачов. Коли я зараз їх побачив, я би їх живими не покинув би, ніколи. Я б їм живьом тако усів би хоч на одного, оборвав би вуха, заїв би, хоч зубів нема. Я його заїв би. Шушкевич, це Шушкевич. Я хочу вам подарить книжку. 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 Прочитали, що там написано? Ну, вам нехто прочитає, я вам зараз розкажу, що тут Спасибо. написано. Ой, мені много книжок. Ой, Книжок всяко. много, але тут цікава книжка. Про все, що ви говорили, Ну, в этой книжці все і є. тут написано. И про Горбачева, и про Ельцина, и про Шушкевича. А то книжка цікава. Эту книжку написал, бачите, хто? Станислав Шушкевич. Він похожий на його. На Так Шушкевича. это вот я. Це ви? Это я и есть. И я ведал, что вы цікавые байки рассказываете. Хотел послухать. Вось. И книжка называется «Мое життя. Крах и воскрешення СССР». І це життя у всіх своє пропало. Життя пропало. Глядите. Вось, бачите, ну это ж я, вот бачите, что это я, правда? А зараз похожий. Похоже. Вот и подпишуся. С. Шушкевич.
Першы ўспамін у мяне такі. Мы жылі тут на Камароўцы, як тады называлася, это тое месца, дзе цяпер стаіць філармонія, была вуліца Слепянская. Дед мой памёр, калі мне было 2 гады, а я деда памятаю. То есть з 2,5-гадовага ўзросту. Вот першае, што я памятаю. Другое, што я памятаю, то, што прыйшлі арыштоўваць бацьку. Забралі, калі мне было 2 гады. У 36-м годзе. І можа это шчасце, што яго забралі ў 36-м і адаслалі ў Сібір, таму што інакш бы яго расстралялі. І маці і яе сяброўка дзежурылі, каб убачыць сваіх родных, калі іх будуць весці. І маці пахадзіла 2 тыдні і дачакалася. І калі бацька ішоў, то аддала яму цёплае адзенне. І бацька лічыць, што ён выжыў толькі дзякуючы гэтаму. У маці з'явіліся пэўныя новыя складанасці. Паступова яе адсоўвалі ад усялякай працы літаратурнай, ад рэдактарскай працы на радыё. І быў камсамольскі сход, і кіраваў ім Аркадзь Куляшоў у Саюзе пісьменнікаў. І вось ён сказаў, як это яна ж лічыць этого ворага народу сваім мужам. Такія ў камсамоле не могуць быць. І выключылі з камсамола. Урэшце рэшт, пры канцы 30-х гадоў здарылася такая сітуацыя, што маці ўжо не магла працаваць на радыё, адтуль выжылі. І яна была даведзена да адчаю. І калі нідзе не бралі на працу, яна пайшла ў КДБ. Пашла ў КДБ, прабілася да нейкага там чыноўніка, ну, але такога не зусім нулявога рангу, так? Прыйшла і сказала, вот муж у мяне арыштаваны, ён вораг народа, лічыце мяне ворагам народа, арыштуйце мяне, бо я не магу глядзець, як пакутуюць мае дзеці і як пакутуе моя матка, бо у мяне няма ніякага заробку і на галодных дзяцей не магу глядзець. І вот забирайте меня, бо я не ведаю, што я магу з сабой зрабіць. І гэты клерк аказаўся цікавым чалавекам. І ён сказаў так, супакойцеся, прыходзьце да мяне заўтра. Назаўтра маці прыйшла. Той жа дзень я ўзялі на працу. Маці стала выкладчыцай рускай мовы і літаратуры. І тыя артыкулы, якія дайшлі да мяне на беларускай і на польскай мове матчыны, ну, яны усхвалялі камуністычны лад, новы быт, усё такое. Ну і бацька спяваў прыкладна таксама, так што ты новы лад загнаў яго у турму. Я б не сказаў, што ў мяне была вялікая антысавецкая свядомасць у дзіцячым узросце. Не было яе. Маці берагла мяне, яна ніколі ў нас такой размовы не было. Бо яна неяк лічыла мяне здольным на помсту. Ну все, прабачце, што я могу зрабіць? Ну, тут усе ж знатраваліся. Цяпер я ўжо тэлефон надкіную. Нейкі ліст прыйшоў. За добрыя паводзіны бабка абяцала мяне звадзіць на нейкае там свята ў парк Горка 22 чэрвеня 41 года. І я цэлы тыдзень себе добра паводзіў, ну, у всялякім разе, калі бабка бачыла. І яна мяне взяла за руку і павяла. Тое, што аб'явілі вайну, сказалі, ну што, ну, советская армия всех, Красная армия всех сильней, от Москвы до британских морей Красная армия всех сильней.
страшэнны лад фашысцкі тут. Уже страшнее не бывае, калі людзей хапаюць на вуліцы і расстрэльваюць у цябе на вачах. Это я бачыў, гэта мне не расказаў. Я быў далёка, але там іх расстралялі, яны засталіся, пасля іх забіралі гэтых людзей. Ведаеце што? Просто так. Чаму мяне маці старалася не выпускаць з дому? Дык вот я бачу гэты страшны лад, і іншы лад нас вызваляе ад гэтага страшнага ладу. Ніхто пра гэта сёння не гаворыць. Ніхто пра гэта не гаворыць. Я бачыў гэты першы танк, які ўвайшоў у Мінск. Бо мы на пажарышчах там сядзелі ў нейкім склепе, я высунуўся. І з флагам па Мінску ішоў танк, ён так не вельмі шыбка ішоў, грукатаў. А на ім стаяў камандзір чырвонаармейскі, які матам крыў тых, хто яго сустракалі. Вы говорите, гніды тут з фашыстамі супрацоўнічалі, вот такія вот былі там, вот такія. Подставы задуматься были. Расстрелять Сталина. Спасибо родному Сталину. Ёлки-палки. Ведаеце, што да постаці Сталіна, то у мяне не было ніякага сумневу, што это агідная постаць. І калі ў 53-м годзе ён памёр, у нас была ўнутраная радасць, мы ў сям'і проста цешыліся, што добра, што это адбылося, павінны быць змены. Я быў перакананы, што Ленін, это доўга быў перакананы пасля смерці Сталіна, што Ленін это святы чалавек, што ён паказаў, як трэба рабіць рэвалюцыю, але вот здрадзіцтва вакол яго, у тым ліку і сталінскае, прывяло да таго, што ён быў забіты, замораны, ну, неяк загінуў, і на яго, так сказаць, касцях будаваў свой дабрабыт і сваю славу вот Сталіна і яго атачэння. Вот это я так разумеў. Я вельмі паважаў свайго бацьку. І уявіце сабе, што пасля 20 гадоў знаходжання ў Сібіры ён вяртаецца, і я так пэўны сумнеў выказваю, што які ж у нас лад несправядлівы. Ён кажа, лад у нас справядлівы і вельмі добры. Толькі вось прабраліся подлыя людзі да кіраўніцтва і ганьбяць гэты лад. Бацька ўступіў у партыю раней мяне, у 64-м годзе. Я ўступіў у партыю ў 68-м годзе, калі ўжо быў прарэктарам радыётэхнічнага інстытута, бо немагчыма выконваць прарэктарскія абавязкі, не будучы чальцом партыі. І далей я ездзіў па замежжу ўсюды у значнай ступені вот гэта ўздзеянне бацькі, што лад правільны, ён же ж хваліў гэты лад і ў вершах, і ў творах, і ўсіх, і маці тое самае рабіла. Калі Чэхаславакія, увод войскаў, это ж, ну, ведаеце, было вельмі небяспечна гэтым абурацца, таму што, шчыра кажучы, мне не хацелася траціць працу. Я маўчаў. Я разумею, што гэта вельмі позна я да гэтага дайшоў, што я паводзіў сябе, ну, самазахоўваючыся. І калі я таксама напрыканцы 80-х гадоў прачытаў это эсэ Гавала «Сіла бяссільных», вось, я зразумеў, што сапраўдныя інтэлектуалы, сапраўдныя, Гавала я да іх адношу,
сапраўдныя інтэлектуалы падыходзілі да жыцця інакш і дзейнічалі інакш. У мяне на гэта мужнасці не хапіла. Я вымушаны гэта прызнаць. Можа таму, што мне гэта добра вельмі вытлумачыла маці. Што будзеш занадта разумным, дык дрэнна скончыш. Я знайшоў нішу, у якой мне было так утульна, што я не звяртаў увагу на тое, што робіцца навокал. У мяне быў шэраг удач у выкананню навукова-даследнічай працы і шэраг удач у педагагічнай працы, бо у мяне былі паездкі адна за другой. Я ў паездках і ў гэтай працы. Я не заўважаў, што робіцца навокал. Я мог адключыцца. Я аднашоў гэту нішу, і я павінен быў захоўваць сваё месца ў ёй. І это ў мяне займала ўвесь час. Я ўмацаваўся ў гэтым перакананні, што парочная ідэалогія пасля працы візіт прафесарства ў Ягеллонскі універсітэт у Кракаве. Это было ў 1974 годзе. Уздымаецца ў гэтым адзенні епіскапскім даволі малады чалавек з зычным голасам. Усе анямелі. Это просто цуд. Я ніколі не бачыў, што такая павага ёсць да чалавека. І ён пачынае, у маім разуменні, гаварыць такія антысавецкія рэчы, што я думаю, хто это такі, што яго не садзяць. Высвятляю, што это Кароль Войтыла. Так? Тут я нікого ні аб чым не пытаўся, я просто слухаў і все. Вот што это епіскап Кракова Кароль Войтыла. Так? Які пасля стаў Янам Павлам II, паслухаў, як задумаўся, ўсё. Што несправядлівасць, лад неправільны, ён нелагічны. Ён і параджэнне яго, гэтыя гулагі, гэтыя Берыя, гэтыя страшныя рэчы НКВД, без прымусу, без страху не можа быць пабудаваны камунізм. Трэба шукаць іншы шлях. І я не магу вам сказаць, калі я стаў зусім не савецкім, але тое, што надзейна стаў абсалютна некамуністычным і антыкамуністычным, это адназначна. У 1984 годзе, калі пачыналася перабудова, я павесіў партрэт Гарбачова ў сябе ў кабінеце. Там многія так дзівіліся, што І гэта была адна прычына толькі. Я паглядзеў па тэлебачанні, бачу, першая асоба ў дзяржаве адказвае на пытанні замежных журналістаў без паперкі. А да гэтага нам тут усе тлумачылі, што вы ведаеце, это протакол, нельга адказваць без паперкі, павінна быць адказнасць, там недзе знявечыць гэта, у ўсіх паперкі. А тут я бачу без паперкі. Прабачце за параўнанне, так як я лекцыі чытаю, так? У мяне таксама няма паперкі ніколі. Думаю, урэшце рэшт у нас. І я павесіў яго партрэт у сябе. Все прыходзяць, больш партрэтаў не было на кафедры, а ў мяне вісеў партрэт Гарбачова. А пасля, калі ён выступіў у маі 1986 года і тлумачыў, што такое Чарнобыль, і, прабачце, хлусіў, таму што ён быў перш за ўсё камуністам, а ўжо пасля чалавекам. Тады я зразумеў, што не, камуністычная ідэалогія – это адно, а чалавечае жыццё – это другое. І я ў гэты ж дзень сарваў гэты партрэт і выкінуў.
напрыканцы 80-х гадоў да мяне пачалі даходзіць звесткі аб сапраўдны дзень, у прыватнасці аб расстрэлах там царскай сям'і, аб расстрэлах белых афіцэраў, аб расстрэлах святароў праваслаўных. Ну, ведаеце, калі да мяне Дзяржынская лічыў таксама там нейкае палымянае сэрца і чыстыя рукі, а калі я даведаўся, што ён усведаміў, што ён падпісаў папер на 1 мільён чалавек расстраляць, ну якая ж можа быць павага, як жа можна вычышчаць і вот это разуменне прыйшло. Со стану погружения в этот зман я вылез раней за іншых. И многие, по-моему, до этого часу еще не вылезли. Гэта быў такі бурлівы такі час. Адно, што я зразумеў, што галоўнае будзе тут у Беларусі. Што там зразумела, што я не думаў, што Саюз разваліцца. Але ж галоўнае пытанне Беларусі тут у Беларусі. І таму я ўжо хацеў абрацца ў Верховны Савет Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Послухайце. Так я не ведаю, мне нешта, а може гальштук не патрэбны, альбо нейкі іншы патрэбны. Як? Я это не люблю, але жонка кажа, што я нешта ў других уже здымаўся. Слушай, я пришел к выводу, что этот галстук все-таки неправильно. И ты надеваешь тот же самый. Ну вот, посмотри, нормально? А? Ну, нормально. Ну, Нормально. наверное, это будешь как этот шаблон. Так, слушай. Неяк у мяне так у жыцці атрымоўваецца, што я много разоў мяняў накірунак сваёй дзейнасці. Я ж от не быў там навукоўцам чыста ў адным накірунку, так? Спачатку я займаўся спектраскапіяй ЭПР, электронна-парамагнітнай рэзанансной. І ўжо мне цікавей гэта не было, нічога. Пасля я заняўся прыладабудаваннем. І таксама цікавей ўжо забываўся пра тое, што было. І мне папярэдняе вот гэты занятак ён дапамагаў. Пасля я заняўся радыёфізычнымі праблемамі. Пасля я заняўся выяўленнем шпіёнаў, якія ішлі ў Савецкі Саюз, каб выведаць, як працуюць радыёлакатары. І у мяне ўся ўвага была сканцэнтравана на гэтым. Я мог сканцэнтравацца на нейкім пытанні, якое для мяне рабілася цікавым. І вот нечакана, я вам скажу, нечакана, калі я ўбачыў, што робіцца ў Верховным Савеце, дарэчы, на з'ездзе народных дэпутатаў СССР, я зразумеў, што ўжо так, як гэтыя многія дурні, абраныя народнымі дэпутатамі, з майго пункту гледжання, няхай на мяне прабачаць, ну ўжо прабачце, я так працаваць магу. І я вырашыў, што я павінен прылажыць руку для таго, каб і мы разумна паступалі. Ну і як мог, так прылажыў. «91 год – это год, калі больш-менш нармальна пачаў працаваць парламент. А я быў намеснікам старшыні Верховного Совета. Вот пачаў усведамляць, што ён ёсць у Беларусі, Верховны Совет. Я вам скажу, што гэты Верховны Совет, на маю думку, быў самым кваліфікаваным парламентам за ўсю гісторыю Беларусі. Ён навучыўся працаваць як парламент вот у працэсе гэтых усіх пературбацый. Ну і я зразумеў, што павінен рабіць парламент.
путч для меня, это было ясно, что это жадание замацаваць старые советские парадки, это контрреволюция, так. И мгненно, калі пачуў по радио «Свобода» на даче, сел у свае «Жигули», приехал до Дементея и кажу так: скликай сессию. Тут я ще сустрэў Пазняка, он таксама быў. Мы ўтрая, прабачце, не памятаю, хто трэці быў. Мы з Пазняком, а Дементей кажа: я толькі вот тэлефанаваў Лук'яну. Ніякага непакою няма, ўсё нормально, ўсё спокойно, разъезжайтеся. Мы тут працуем, вы тут. И як мы ему там не говорили, ну, это бессенсовно было, потому что коммунистичные мозги, они так хутко не изменяют свои якости. Вось. И тому добиться это не удалось. Але у Верховный Совет много депутатов приехало. Пачаўся такі вялікі бурлёж. Я вышел из рядов КПСС. Сделал это сознательно по убеждению, потому что пребывать в такой партии порядочный, честный гражданин, патриот Родины не может. Коли бы не было этих пикетов и коли бы не было этих баррикад на улицах Москвы, коли бы не было энергичных деяний российских депутатов, где были мы с вами? Вы, может, сидели в зале, а мы, видать, сидели в іншем месте. Мы склоняем головы перед оппозицией, перед демократами и коммунистами честными. И не надо говорить, что мы призываем к резне. Не виноваты рядовые коммунисты, которые стоят у станков рядом с нами. А виноваты вот те, та элита, та партократия. Это секретари райкомов, обкомов, горкомов, Малафеев, который сидит здесь, Бог самый первый у нас. У связи з тим, що документально засвідчено об підтримці хунти старшиною Верховного Совета Тодором Дементеєм і його намісником Шаладоновим, я пропоную гэтае паседжанне вести першому намеснику, а не старшині Верховного Совета, питання, об яким буде поставлено на гэтай сесії. Ну и врешті-решт, дякую Богу, что Ельцин себя логично поводил в Москве, когда разогнали этот путь, что было ясно, что Дементей уже не может остаться на своей посаде, потому что он абсолютно не ориентуется в том, что отбывается. И он вымушен был подать в отставку. Я стал старшиней. Я фактично, хоть я так не формулировал это, фактично так само имкнулся, как мы были у справедливом союзе. Я не думал, что союз развалится. Когда мы принимали декларацию о декларации державной незалежности, надавали силу конституционного закона, и когда фактично многие опередили меня, я боялся это ставить это питание. Я снова же щиро кажу, что боялся это ставить. И когда тут так массово конституционной большестью проголосовали за такий подход, тут я уже лечу, что мы повинні бути незалежними. Треба діяти так, як ми незалежними були. І ще уявіть собі, не вините мене у тим, що я був такий неєглий і слабоватий в розумінні незалежності. Ну як можна? Я чоловік, який тільки доткнувся до політики, дякуючи жарту своїх, слухаю, Буш, президент Сполучених Штатів, каже, ні в якому разі ніякого сепаратизму. Міттеран, президент Франції, ніякого сепаратизму. Там отголосок Тетчера, вона вже менеджер при владі, але вона, так сказати, у Росії не повинно бути ніякого сепаратизму. Що ж мені вот таке? Кісінджер, зауважте, дипломат номер 1 на той час у світі. Кажуть, треба допомагати тільки центру, і ніяких там допомог, тому що вони там що утворять. У таких обставинах тяжко мати свой такий нахабний підход. Може, треба бути для цього Зеленим Позняком. Видите? Може, треба бути, не слышать того, що говорять інші, коли маєш свою мету. Я слухав і адаптувався до тих умов, які були. Удавалося мені то і сьогодні. Я лічу, що
дзейнічаў, шчыра кажучы, правільна ў гэтым плане. Я прыхільнік рыначнай эканомікі. Кебіч на словах таксама прыхільнік рыначнай эканомікі, але ён цвярозым быў палітыкам у нашых справах тады. І па-рыначнаму перазімаваць нам нельга было. Беларусі пагражала халодная зіма і, ну, я бы сказаў, што і пакуты людскія, калі мы антырыначным захадам не попросім у России энергетычныя ресурсы, не попросім газ і нафту. І я хацеў, і прэм'ер мне ўвесь час раіў, зрабі што-небудзь, ты добра сябруеш з Ельцыным, запрасі яго да нас да палявання. Ён, ну, размова, ён такі мужик, шалабедшы, кажа, ён пойдзе нам насустрач, мы яго прымем цёпла, добра, шчыра, ну, як вялікага рускага. І тут, тут выдаўся выпадак такі, Гарбачоў дапамог. Ён у Новагарова раздаў нам праект новага саюзнага дагавора, супраць якога я набраўся нахабства, выступіў першым, бо это мне катэгарычна не падабалася, а Ельцын яшчэ больш катэгарычна выступіў другім. Больш ніхто і не выступаў. Абураны Гарбачоў устаў і пайшоў ад нас. І тады нам Дзяржсавет параіў пайсці знайсці Гарбачова і памірыць Дзяржсавет са старшынём. І мы так і зрабілі, пайшлі, а па дарозе, ну, паразважалі, я яго запрасіў, мы былі адзін на адзін, ніхто нам не перашкаджаў. Гэта дзіўная сітуацыя, мала што ніхто не перашкаджаў, але ніхто і падслухаць не мог. І вот такім чынам я запрасіў, а ён адразу пагадзіўся. Я бы, відавочна, Краўчука не запрасіў бы, так? Але зноў жа ў размове з Кебічам ён канструктыўна мысліў як прэм'ер. Ён мне прыкладна кажа, ведаеш, утворым нейкую, магчыма, нездаровую канкурэнцыю. Калі мы атрымаем падтрымку, а ў краіне паменшыцца з-за таго, што да нас перакачаецца капля нафты альбо капля газы, мы будем, ну, дрэнныя адносіны наладжваць. Трэба адкрыта дзейнічаць. Я пагадзіўся цалкам. Я пазваніў Краўчуку і запрасіў яго сюды. Гэта так усё пагана пачыналася, што проста сорам пра гэта гаварыць. Прыехаў Ельцын у Мінск. Ну, сустрэлі Ельцын, я сустрэў. І там і вяртаюся праводзіць паседжанне Верховнага Савета, на якое павінен прыйсці і выступіць Ельцын. Ельцын прыходзіць і прыносіць грамату. Прыносіць грамату ў падарунак, што вось мы тут браты, і вот грамата пацверджвае, што мы... А нашы гісторыкі гэту грамату добра ведалі і фактычна кажуць, што гэта замацаванне афіцыйна засталблення падпарадкавання Беларусі Расіі на вечныя часы, так? Ельцына абманулі. І тут Верховны Савет роў, што гэта аб прымусе грамата, і ўсе ганьба, ганьба. Я сяжу, вяду Верховны Савет, не магу дабрацца да Ельцына, каб выратаваць неяк сітуацыю, ён знікае. Я думаю, вон, Теперь якая ж тут може бути дружба, якая тут може бути нафта, який тут може бути газ. Коли ми говорили з Кебічем, що треба запросити Єльцина, ну куди ще запросити? Это Беловежская пушча по одной простой причине. Это была территория, подпорядкованная кіраўніцтву справ ЦК КПСС. И белорусы до не имели никакого дачынення. А коли мы приняли декларацию о незалежности, все, что на территории Беларуси, белорусское наше. Ну, першы раз мы сели, вырашылі сабрацца ў апартаментах Ельцына. Пачалі ўсё ж размову аб тым, што нам трэба палепшыць сітуацыю з палівам. І ведаеце,
працэс гэты не развіваецца. Мы сланяліся по гэтым пакоі, там хто сядзеў, хто хадзіў, хто прысядаў. Ведаеце, это было, як, ну, як кажуць, як у холе тэатра. Ну і пасля, вот, давайте усвядомім наш статус, хто мы такія. І тут это даволі хутка адбылося. Ну, калі спачатку, ведаеце, ну, успомнім я з Гайдарам, дзе мы, калі там з ім сустракались, я быў там у інстытуце, дзе он, ну, такія, ведаеце, размовы спачатку аб усім. І тут фактычна было вот соло Бурбуліса. Я вот, ведаеце, можа там і што іншае было, я уже не памятаю. А вот тое, што ён сказаў, не згодны ли вы поставить свой подпись под тем, что СССР геополитичная реальность и субъект международного права перестає існувати? Вот я это добро памятаю, что я это почув, мне это сподобалось, и я просто крикнул, я подпишу. Ну, після і всі остальні. Можа, я памыляюся. Можа, была нейкая патаемная заготовка у Ельцина. Можа, была нейкая патаемная заготовка у Бурбуліса. Але ж я пасля з імі много разоў гаварыў на эту тему. Яны абсолютно откидывали это все слова. А Бурбуліс па сённяшні дзень кажа, што вот ён там усведаміў, што трэба рабіць і куды трэба ісці. А Ельцин імгненна падтрымаў. З гэтым, ведаеце, сваім ельцинскім «понимаешь». Ён так, калі нешта так «понимаешь». І я вот, вы ведаеце, вот я сабе уяўляю сёння, я бачу вот это як ёсць. Мне здаецца, гэта, ну, прабачце, асянела. Спачатку была Содружность суверенных держав, ССГ, Содружество суверенных государств. Ну і тут я памятаю абурэнне Ельцина. Вот тут ён з гэтага пачаў. Хопіць гэтых СС, хопіць гэта КПСС, хопіць СССР, хопіць СС фашистка, Содружество незалежных СНГ. И вот это я и понимаешь, калі он подводзіў вынік пэўныя, ну, такой комплекс угаворкі, ён гаварыў это «понимаешь». Видите, калі вот мы это сформулировали и подписывали, вот тут я разумеў, что я раблю нешта тое, что, прабачце, у параўнанні з тым, што зрабіў Пазняк, значна больш важка. Бо Пазняк раскапаў курапаты. Ён шчыра паказаў, што такое беларусы. І зрабіў вельмі многае, калі я нічым гэтым не займаўся. Ён апярэдзіў. Але тут, калі я першым ставлю подпіс под документом, дзе прэзідэнт Расійскай Федэрацыі прызнае, што гэта содружнасць незалежных дзяржаў, і першая это незалежная дзяржава на літару Б, Беларусь, тут я разумеў, што ёсць чым ганарыцца. Жылю, прэзідэнт Балгарыі, Клепш, кіраўнік Еўрапарламенту, Воронин, старшыня Совета министров Татарстану. Так. А это Вайдзекер, президент Германии.
Ага.